Вітаю, гэта Пік Свабоды, мяне завуць Дмітрий Гурневич. Мы рассказываем про самые важные падзеі тыдня. На ядзерных вучэннях у Беларусі імітавалі ракетныя пускі і паказалі, як на месца манеўраў дастаўлялі ядзерную зброю. Злучаныя Штаты Амерыкі ціснуць на суседзяў Беларусі ў справе калію. Выбары ў каардынацыйную раду адбыліся, што гэта было перамога ці здрада. У Менску затрымалі спевака Алексея Хлястова. Калі ласка, націсніце падабайку гэтаму відэа, напішыце каментар, дапамажыце нам зрабіць так, каб гэта відэа пабачыла як мага больш беларусаў. «21 траўня адбыўся апошні дзень супольных з Расіяй ядзерных вучэнняў. Яны пачаліся 18 траўня. Міністэрствы абароны Беларусі і Расіі паказалі, як у Беларусі нібыта дастаўлялі ядзерныя боепрыпасы ў месцы правядзення вучэнняў. Давайте паглядзім, як это было. У Мінабароны Беларусі паведамілі, што баявыя разлікі аднаго з беларускіх ракетных падраздзяленняў на ядзерных вучэннях падрыхтаваліся да атрымання спецыяльных боепрыпасаў для комплексу «Іскандер-М» і зараду імі ракет-носьбітаў. Пасля правялі імітацыю ракетных пускаў па вызначаных мэтах. Улады Беларусі і Расіі праводзяць такія супольныя трэнаванні з 2023 году і заяўляюць, што такім чынам яны адпрацоўваюць механізмы ядзернага стрымлівання, хоць абодва бакі не раз пагражалі сапраўдным выкарыстаннем ядзернай зброі. На што звяртаюць увагу эксперты? Адна з самых галоўных асаблівасцяў тое, што такія вучэнні звычайна праходзяць увосень, а не вясной, як гэтым разам. Пра гэта менавіта гаворыць вайсковы эксперт Юрий Федоров. Значит, регулярные ежегодные учения такого класса и такого масштаба в России происходят в октябре месяце. А здесь, в данном случае, они произошли в конце мая. Почему? Почему нарушена вот эта вот нормальная, ну, в кавычках, нормальная процедура подготовки и проведения учений такого рода? Значит, в этом есть определенный намек. Намек на то, что, ну, в общем, это нечто экстраординарное. Вот это, понятно, это всерьез воспринято средствами массовой информации Запада, которые опубликовали невиданное количество текстов, в которых говорится, в общем, одно и то же. Россия угрожает Европе или вообще угрожает миру ядерным оружием. Россия там, значит, брецает ядерной саблей. Но вот, собственно, для этого эти учения и производятся. Это быў вайсковы эксперт Юрий Федоров. Дарэчы, Александр Лукашенко наведаў учора месца правядзення гэтых вучэнняў і там заявіў, дакладней адрэагаваў на ранейшыя заявы Владимира Зеленскага пра тое, што Расія спрабуе уцягнуць Беларусь у поўнамаштабную вайну супраць Украіны. Лукашенко там заявіў, што Беларусь будзе уцягнутая ў гэтую вайну толькі ў тым выпадку, калі на яе тэрыторыю здзейсняць агрэсію. Слова Лукашэнкі перадавала Белта, і між іншым там такая цытата: «Мы уцягвацца ў вайну ва Ўкраіне не збіраемся, у гэтым няма ніякай патрэбы, ні цывільнай, ні вайсковай». Акрамя таго, і гэта ўжо прагучала як сенсацыя, Лукашенко заявіў пра тое, што гатовы сустрэцца з Владимиром Зеленскім. Гэта можа адбыцца ў Беларусі, паводле ягоных словаў, або ён можа проста прыехаць, напрыклад, у Кіеў, калі будзе такая патрэба. Дарэчы, украінскі бок таксама адрэагаваў на гэта. Дарадца прэзідэнта Украіны Дмітро Літвін сказаў, што заявы Лукашэнкі нічога не значыць пасля 22 года, калі Беларусь стала пляцдармам для расійскай агрэсіі. І таксама ён сказаў, што у Лукашэнкі звычка неяк дурнавата прыдумляць постфактум тлумачэнні таго, дзе на яго рыхтаваўся напад. Канец цытаты. Каго палохаюць Лукашенко і Пуцін? Ці змогуць яны дамагчыся свайго? Якія наступствы ад ядзернага шантажа могуць чакаць Беларусь? Пра гэта я паразмаўляў з кіраўніком агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валером Кавалеўскім. Валер, давайте пачнем все ж таки з гэтых ядзерных вучэнняў, якія сталі такой, ну, сенсацыяй, якая абмяркоўваецца не толькі ў Беларусі, але за мяжой. На вашу думку, супраць каго або для каго гэта ўвогуле ўсё робіцца?
Ну, найперш, такія вучэнні рыхтуюцца загадзя за 3-6 месяцаў. Не выглядае, каб гэта было нейкай імправізацыяй. То бок найхутчэй гэта ўсё ж такі некая запланаваная акцыя. Але разам з тым яна супадае з такім пагаршэннем сітуацыі для Расіі на фронте у вайне супраць Украіны. Бачым, што украінцы ў апошнія месяцы ўсё ж такі аднавілі сваю, скажем так, збалансировали ситуацию на фронте, аднаўляецца ў іх і упэўненасць. Бачна, што яны паводзяцца і размаўляюць, як бы сігналізіруюць пра вайну зусім па-іншаму зараз. У тым ліку гэта тычыцца і Беларусі. То бок у апошні час кіраўніцтва Украіны на самым высокім узроўні сігналізуе даволі актыўна, што яны не задаволеныя ролю Беларусі, што яны папярэджваюць пра магчымыя наступствы, калі Беларусь, рэжым Лукашэнкі паспрабуе зрабіць штосьці такое легкадумнае, скажем так, нейкім чынам паспрабуюць пагражаць зноў Украіне. Таму самыя гэтыя вучэнні яны адбываюцца ў пэўным кантэксце, хаця яны мусілі б быць запланаваныя загадзя, але тым не менш яны супадаюць менавіта з эскалацыяй паміж Беларусі і Украінай і пагаршэннем сітуацыі для расіян на фронце. Так, звычайна гэтае вучэнне адбываецца, але яно адбываецца восенню, а зараз як бы яно адбываецца нетыпова ў траўні вясной, і таму гэта шмат каго звяртае ўвагу, плюс вось гэтыя кадры мы паказалі на пачатку, як едзе нібыта это тэхніка, ядзерны зарад, который там нібыта выпрабоўвалі, яшчэ і Лукашенко таксама пабываў на палігоне. Расія тлумачыць гэта тым, што гэта Захад праводзіць такую эскалацыю, і таму Расія, саюзная дзяржава з Беларусю, вымушаны такім чынам як бы рыхтавацца, абараняцца. Вы ўвогуле бачыце нейкія сігналы, што сапраўды на Захадзе нешта адбываецца, таму што ў Беларусі прапаганда людзям это гадамі убівае ў галову, што нібыта на Захадзе рыхтуюцца напасці на Беларусь, напрыклад. Не, конечно, такіх сігналаў падрыхтоўкі менавіта да нападу няма. Сам блок НАТО, ён па сваёй сутнасці, па сваёй прыродзе, ён з'яўляецца абарончым. І, конечно, тыя захады, якія рабіліся суседнімі краінамі ці блокам НАТО, яны якраз і падкрэсліваюць тое, што яны рыхтуюцца да магчымых пагрозаў з боку Расіі. Адметна таксама, што толькі Украіна адрэагавала так даволі моцна на гэтае ядзернае вучэнне. Блок НАТО ніякім чынам не рэагуе на гэтае вучэнне. Я думаю, што яны таксама ацэньваюць гэтае вучэнне больш як спробу псіхалагічнага ціску, заявіць пра тое, што не забывайце, што у нас ёсць такі інструмент, як ядзерная зброя, што мы можам ім скарыстацца. Хаця гэта тая чырвоная рыса, якую не хацелі б нават і рускія пераходзіць. Все ж таки это ядзерная дзяржава, менавіта юрыдычна, легальна, якая валодае ядзерная зброя. Гэта не спадабаецца і кітайцам. Таксама ніхто не хоча пераходзіць эту чырвоную рысу, тым больш, што ніякіх такіх відавочных прычын для таго, каб на сённяшні дзень бразгаць ядзернай зброяй няма. Ну і самае галоўнае, што ўсё ж такі з боку Захаду ў дачыненні да Беларусі ці нават Расіі няма ніякіх такіх агрэсіўных планаў. Дарэчы, украінская МЗС ўжо заявіла пра тое, што Беларусь нібыта парушае дамову аб нераспаўсюджанні ядзернай зброі. У сувязі з гэтым таксама пытанне, а што, напрыклад, з тым самым будапешцкім мемарандумам, таму што Беларусь фактычна як без'ядзерная дзяржава, яна атрымала гарантыю бяспекі ад іншых краін, дзякуючы таму, што адмовілася ад ядзернай зброі. А зараз гэта нібыта ядзерная зброя, ну як прынамсі кажуць Лукашенко і Пуціна, на зноў у Беларусі. Так. Ну, насамрэч, будапешцкі мемарандум, я так разумею, ён страціў сваю актуальнасць для Беларусі яшчэ ў 23-м годзе, калі Пуцін заявіў пра тое, што яны будуць размяшчаць ядерную зброю ў Беларусі. Лукашенко фактычна прыняў, пагадзіўся, ну і на сённяшні дзень гэта выкарыстоўвае як такі знешнепалітычны інструмент, зноў жа, псіхалагічнага ціску. То бок сапраўды Беларусь, калі пагадзілася на тое, што расійская ядзерная зброя будзе заставацца на тэрыторыі Беларусі, яна фактычна адмаўляецца ад будапешцкага мемарандума. Хаця калі казаць пра сам гэты дакумент, вельмі супярэчлівая папера, якая была падпісана Украінай, Казахстанам і Беларусю. І мы бачым, што не спрацаваў гэты дакумент ні ў якіх пласкасцях. Фактычна сам дакумент утрымлівае таксама абавязальніцтвы краін, якія яго падпісалі, это і Расія, і Злучаныя Штаты, і Великабрытанія, адмову ад ціску на тыя краіны, якія адмовіліся ад ядзернай зброі. Калі казаць ужо пра Беларусь, то мы бачым, што ўсё ж такі элементы ціску прысутнічаюць у палітыцы Захаду да Беларусі на працягу дзесяцігоддзяў. То бок, калі казаць ужо па сутнасці таго, як спрацаваў гэты дакумент, то тут ёсць пытанні да самых розных бакоў. І я не думаю, што на сённяшні дзень гэта
той аргумент, які можна было прыносіць да сталоў перамоваў, але сапраўды Беларусь пайшла вельмі далёка. Я думаю, што это робіцца не таму, што гэта хацеў бы рэжым, у пэўным сэнсе это робіцца пад ціскам Расіі. Хаця это адпавядае і інтарэсам Лукашэнкі. Яму хацелася мець нейкую такую дубіну, якая была б вельмі пераканаўчай для міжнароднай супольнасці. Да гэта таксама падводзіць і сусветная палітыка. Мы бачым, напрыклад, Паўночная Карэя, якая распрацоўвае сваю ўласную ядзерную зброю у парушэнні міжнародных абавязальніцтваў і нормаў. Тым не менш, напрыклад, Злучаныя Штаты ці іншыя краіны ставяцца з пэўнай такой схаванай павагай ці страхам. Ну так, але Паўночная Карэя мае магчымасць як бы прымаць рашэнне наконт выкарыстання гэтай зброі. У Беларусі Лукашенко наўрад ці мае такую магчымасць, гэта все-таки вырашае Масква. Дакладна. І гэта вялікая праблема для Беларусі як краіны, як грамадства, як дзяржавы, што эта ядерная зброя насамрэч гэта такі магніт для сур'ёзных праблем у будучым, для ваенных пагроз для нашай краіны, калі суседняя краіна, то бок Расія, можа скарыстацца з нашай тэрыторыі ядзернай зброі, але плаціць цэну за гэта будуць беларусы. Таксама прэзідэнт Зеленскі правёў на днях нараду, там быў генеральны штаб Украіны, СБУ, Міністэрства абароны, і там гаварылася менавіта пра ўцягванне Беларусі ў вайну. Пра гэта, у прынцыпе, гаворыцца ад самага пачатку поўнамаштабнага ўварвання. Але зараз, на 5-м годзе вайны, ізноў пра гэта загаварылі, і яны распрацоўваюць нейкія меры супрацьдзеяння. Наколькі ўвогуле рэальна зараз пра гэта гаварыць? Ці гэта з іншага боку таксама не ціск Кіева, псіхалагічны ці які там палітычны на, не ведаю на каго, на Расію, на Менск? Сапраўды нейкіх прыкметаў таго, каб з тэрыторыі Беларусі рыхтавалася паўнамаштабнае ўварванне, якое было ў 22-м годзе, няма. То бок не канцэнтруюцца войскі, няма тэхнікі, няма падрыхтоўкі інфраструктуры да гэтага. І прынамсі сам Зеленскі, калі ён казаў пра тыя захады, якія варта было б зрабіць, ён рабіў акцэнт менавіта на дыпламатычных захадах, ён не казаў пра абарончыя, ваенныя нейкія дзеянні. Ну, на мяжы там таксама пэўныя рухі адбываюцца, там яны контрведку некую таксама працягваюць. Так, безумоўна. Я кажу менавіта пра афіцыйнае паведамленне. Яно казала менавіта пра дыпламатычныя захады. Канешне, Украіна значна лепш падрыхтаваная да магчымых такіх сюрпрызаў з тэрыторыі Беларусі пасля 22-го года. Але менавіта ў гэтым паведамленні казалася пра тое, што трэба зрабіць нейкія дыпламатычныя крокі. І што тут пра што можна весці размову, гэта магчыма пра нейкія кантакты са Злучанымі Штатамі, якія на сённяшні дзень размаўляюць з Мінскам наўпрост і на досыць высокім узроўні. Ці гэта могуць міжнародныя арганізацыі з адказнасцю за міжнародную бяспеку, напрыклад, ААН ці АБСЕ. Вось это тое, што можна сабе ўявіць, куды пойдуць украінскія дыпламаты. Але зноў жа, калі б вялося менавіта пра непасрэдную, непазбежную пагрозу ваенную з тэрыторыі Беларусі на сённяшні дзень, я думаю, што і Зеленскі, і ваенныя казалі менавіта пра тое, што прыярытэт павінен аддавацца ваенным захадам па падрыхтоўцы да магчымых правакацый. На вашу думку, ёсць нейкі інструмент уплыву на Лукашэнку, мовна кажучы, калі яго Пуцін прымусіць чыста гіпатэтычна пайсці аперацыяй нейкай вайной супраць Украіны? Я думаю, зараз гэта бакі сігналізуюць адзін аднаму актыўна сваё, тое, што яны хочуць сігналізаваць. Кіеў кажа, нават не спрабуйце ніякім чынам эскаліраваць. Лукашенко з Пуціным сігналізіруюць, у нас ёсць патэнцыял для эскалацыі, таму не расслабляйце і не думайце, што вы можете нас запужаць. І ў гэтым сэнсе мне здаецца, што Лукашенко выяўляе свой такі глыбінны страх перад Украінай, што будзе, калі вайна скончыцца, ці што вайна можа павярнуцца такім чынам, што Беларусь будзе ўцягнутая ў вайну, і ваенныя дзеянні могуць быць перанесены на тэрыторыю Беларусі. То бок у гэтым сэнсе, калі мы бачым вось гэтую рыторыку там, ці эскалацыю з боку Лукашэнкі, то я гэта хутчэй разглядаю як спробу чалавека, які бачыць пагрозу, сур'ёзную пагрозу для сябе, сігналізировать. Давайте не будем ісці па гэтым кірунку, бо гэта можа мець сур'ёзны наступствы. Але пагрозу з якога боку? З боку Украіны ці з боку таго, што Расія яго все-таки прымусіць? Я думаю, што у тым ліку і з Украіны. То бок ёсць такая пагроза, ёсць такі сцэнар, што, в прынцыпе, і расіяне могуць працягваць выкарыстоўваць, напрыклад, паветраную прастору Беларусі супраць Украіны, і украінцы ў нейкі момант могуць адказаць. Мы чулі пра гэтую інфармацыю, пра расследаванне украінцаў, што
выкарыстоўваюцца рэлейныя станцыі тэлефоннай сувязі на тэрыторыі Беларусі кіраваць дронамі супраць Украіны. Хто ведае, можа там у кагосьці ў нейкі момант будзе прынятае рашэнне, што ну давайте мы ўжо пакараем беларусаў за тое, што з іх тэрыторыі ляцяць дроны. Але ў гэтым сэнсе таксама я б хацеў адзначыць, што ну, Беларусь стала такім прахадным дваром для менавіта паветраная прастора Беларусі. Тут расійскія дроны пралятаюць, і украінскія дроны таксама лятаюць туды-сюды і ну, фактычна пагражаюць нават і балтыйскім саюзнікам самой Украіны. Такая даволі прыкрая сітуацыя, калі казаць ужо з пункту гледжання Беларусі як суб'екта міжнароднага права, і чыя паветраная прастора павінна была быць абаронена з усіх бакоў, не толькі ад рускіх, але і ад украінцаў таксама. Але украінцы таксама карыстаюцца гэтай слабасцю і ну, фактычна парушаюць паветраную прастору Беларусі. Напрыканцы мінулага года Рады Свабоды якраз наша беларуская служба падлічыла, колькі дронаў над Беларусю лятала. І у нас выйшаў такі вынік, што пасля Украіны найбольш дронаў у Еўропе лятае над Беларусю, менавіта такіх. Я хацеў бы запытацца, магчыма, вы бачылі, чулі, хутчэй, словы былога старшыні польскай выведкі Пётра Краўчыка, які кіраваў гэтай службай з 16 па 22 год у Польшчы. Ён зараз актыўна прасоўвае, лабіруе дыялог з Лукашэнкам сярод польскіх элітаў і заклікае ўвогуле захад агулам, каб адарваць Лукашэнку ад Масквы. І хацелася пачуць ваше меркаванне, наколькі, на вашу думку, гэта ілюзія, а наколькі рэальна, што сёння Лукашэнку ў 26-м годзе яшчэ можна адарваць нейкім чынам ад Пуціна? Я думаю, гэта сама па сабе задача амаль невыканальная ў сённяшніх умовах, але кантэкст мяняецца. Кантэкст, скажем так, у 20-м годзе ён быў іншым. І Лукашенко быў да выбару 20-го года былі больш трывалыя, сур'ёзныя, шырокія кантакты з еўрапейскім звязам. За гэтыя амаль 6 гадоў сітуацыя моцна памянялася і сапраўды выглядае так, што Лукашенко знаходзіцца ў кіпцюрах Крамля і не мае ніякай прасторы для маневру. Але мы бачым на прыкладзе амерыканскіх гуманітарных перамоваў з Мінскам, што ўсё ж такі гэтая прастора застаецца. Канешне, для менавіта перамоваў са Злучанымі Штатамі у Лукашэнкі ёсць нармальнае алібі, бо Масква таксама размаўляе з Вашынгтонам. То бок, як бы тут няма ніякіх супярэчнасцяў. Калі казаць пра Еўропу, то Еўропа займае вельмі праўкраінскую і вельмі антырасійскую пазіцыю на сённяшні дзень. То бок Лукашэнку будзе непроста пачынаць размову ці з Брусэлем, ці ў двухбаковым фармаце, з Польшай, напрыклад, ці з Літвой, бо гэта будзе абавязкова прыцягваць увагу Крамля, які будуць нервавацца, якія будуць спрабаваць дзёрнуць вось за гэты шынік. Але тым не менш, калі мы кажам пра тое, што мы можам на сённяшні дзень зрабіць, і захад можа зрабіць дзеля таго, каб уплываць на працэсы ў Беларусі, то дзеля гэтага трэба прысутнічаць у Беларусі, дзеля гэтага трэба размаўляць. І мы бачым, што гэтыя размовы з Лукашэнкам наўпрост, яны даюць плён. Тут мы можам закрануць тэму менавіта вызвалення палітвязняў у Беларусі. Усё ж такі амаль 500 чалавек выйшла менавіта дзякуючы гуманітарным перамовам Вашынгтона і Мінска. Так, але гэта не заслуга як бы для рэжыму Лукашэнка, маю на ўвазе, што гэта не плюс для яго. Ён проста вызваляе людзей. І пытанне, а што ён ужо атрымаў замен? Ну, гаворыцца, зразумела, пра санкцыі. Хаця я вось пару дзён таму размаўляў з Александром Кныровічам, эканамістам, бізнэсоўцам былым. І ён кажа пра тое, што тыя санкцыі, которые адмянілі супраць Лукашэнкі амерыканцы, што насамрэч яны пакуль яшчэ не пачалі, маецца на ўвазе гэта адмова ад санкцый, не пачала прыносіць ніякіх плюсаў Лукашэнку. Тады што ён атрымаў? Ён проста вызваліў людзей і ўсё. Я думаю, што важна, што атрымаў Лукашенко, ён атрымаў імпульс для працэса, скажем так, дэізаляцыі сваёй уласнай. Не кажу тут пра прызнанне, таму што это такая катэгорыя вельмі складаная, але калі казаць ужо пра палітычную ізаляцыю Беларусі і яго асабіста, у яго атрымаўся гэты кантакт, і ўсё ж такі Трамп і Злучаныя Штаты гэта адна з звышдзяржаў у свеце, і мець нармальныя адносіны з імі, гэта варта шмат чаго. Не сказаць, каб на сённяшні дзень у Лукашэнкі былі нармальныя адносіны, ці ў Рэспублікі Беларусь былі нармальныя адносіны са Злучанымі Штатамі, да гэта яшчэ вельмі далёка. То бок нават амерыканская амбасада ў Менску застаецца зачыненай. Там няма дыпламатычнага штату, які забяспечваў бы нейкія больш-менш паўнавартасныя адносіны з Беларусю, але тым не менш гэты працэс пачаўся, і тут Лукашенко не спяшаецца. Я б сказаў, што час на яго баку, і
У гэтым сэнсе ёсць пэўная перавага, тое, што гэтая размова пачалася, ён яе кантралюе, гэтую размову. Ён не з'яўляецца аб'ектам гэтых перамоў, ён з'яўляецца паўнавартасным партнёрам з пункту гледжання Вашынгтона. І Вашынгтон падыгрывае гэтаму. Яны да яго звяртаюцца так, як яму гэта важна на сённяшні дзень. Але я б тут не стаў фокусироваться выключна на фігуры самого Лукашенка ці на яго рэжыме, бо тут вядзецца менавіта пра суверэнітэт, незалежнасць Беларусі. І калі ўжо казаць пра інтарэсы нашай краіны, як бы не сітуатыўна, не сёння, а ў перспектыве, у гістарычным кантэксце, і што будзе, што нас чакае там праз некалькі гадоў ці дзесяцігоддзяў, то гэты працэс вельмі важны для таго, каб Беларусь захоўвала свой суверэнітэт, бо сітуацыя ў рэгіёне вельмі трывожная. Калі краіны Балтыі трывожацца за сваё выжыванне на сённяшні дзень, тыя краіны, якія ўваходзяць у еўрапейскі звяз, уваходзяць у НАТО, яны пра гэта турбуюцца і баяцца магчымых негатыўных сцэнараў, то што казаць ужо пра Беларусь. Я думаю, што нам таксама трэба сыходзіць менавіта з інтарэсаў усёй краіны, а не толькі тых інтарэсаў, якія нясе з сабой Лукашенка. А што гэта мяняе для беларускай незалежнасці? Вот такія размовы, ці то з Трампам па тэлефоне, ці прыезд Коула, ці іншыя кантакты з амерыканцамі. Апрача таго, што так, размова адбылася, все там паапладзірвалі і все раз'ехаліся. Сапраўды, але можна сказаць, што працяглы час было такое меркаванне, перакананне на захадзе, што няма сэнсу размаўляць з Лукашэнкам, абмяркоўваць беларускі крызіс, трэба ісці ў Расію, бо там усе рашэнні прымаюцца па Беларусі, там кантралююць сітуацыю ў Беларусі. Гэта заганная практыка і заганнае меркаванне пра тое, што менавіта з Крамлём трэба абмяркоўваць Беларусь, то бок гэта адбірае суб'ектнасць у Беларусі адразу. І тут мы бачым, што так адбываюцца гэтыя кантакты, яны вельмі нечаканыя, для кагосьці яны будуць вельмі прыкрымі, што Вашынгтон на ўзроўні Трампа, прэзідэнта Злучаных Штатаў, размаўляе з Лукашэнкам. Але тым не менш, калі адкінуць эмоцыі, калі адкінуць менавіта палітызаваную частку нашай павесткі, мы бачым, што Рэспубліка Беларусь успрымаецца Злучанымі Штатамі і як суб'ект міжнароднага права, то бок не было там папярэдняй размовы з Пуцінам, у Трампа там, ты не супраць, калі я размаўляю з Александром Григоровичем. Не, адбыўся напроставы кантакт, і ён адбываецца рэгулярна, сістэматычна. Мы разумеем, што можа быць нават абсолютна унікальны, беспрэцэдэнтны крок, калі Лукашенко паедзе ў Злучаныя Штаты і сустрэнецца з Трампам на яго ўжо тэрыторыі. І калі зноў жа адкінуць эмоцыі, прыкрасць некую і менавіта палітызаваную частку нашай павесткі, то з пункту гледжання інтарэсаў Рэспублікі Беларусь, незалежнасці, суверэнітэта, выжывання нашай краіны, дзяржавы і нацыі, я б такі крок вітаў. Беларусь называюць ключавой краінай, прынамсі адной з ключавых, а некаторай і ключавой для бяспекі ў Еўропе. Вы маглі патлумачыць, як вы гэта разумееце? Што тут такога істотнага і важнага? Я думаю, што сама сітуацыя з вайной Расіі супраць Украіны паказала, наколькі важнай апынулася Беларусь у той сітуацыі ў 2022 годзе. Бо першапачатковы план захопу ці паразы Украіны ў той вайне прадугледжваў наступленне менавіта з тэрыторыі Беларусі. Тое, што расіяне здолелі ў той момант перахапіць гэту ініцыятыву, скарыстацца слабасцю Лукашэнкі пасля 2020 года, і у выніку выкарыстаць Беларусь як зброю супраць Украіны, это вельмі кепская гісторыя, якая проста падкрэслівае, што калі Беларусь будзе менавіта ў такім стане даступнай для Расіі на палітычным ваенным узроўні, то гэтая праблема не скончыцца. На сённяшні дзень, калі мы размаўляем, думаем пра мір для Украіны, выкарыстоўваецца вельмі простая і ёмістая формула: справядлівы і устойлівы мір для Украіны. Я скептычна адношуся да яе, яна вельмі часта выкарыстоўваецца ўсімі палітыкамі, якія жадаюць самага лепшага для Украіны, але пакуль што перспектывы справядлівага міру для Украіны выглядаюць такімі туманнымі, мякка кажучы, калі Украіна мусіць згубіць кантроль над пэўнымі сваімі тэрыторыямі, паступіцца нейкім суверэнітэтам, это ўжо кепска. Але другая частка гэтай формулы устойлівы мір для Украіны пакуль не прадугледжвае нейкіх станоўчых зменаў у Беларусі. А без гэта не абыдзецца, бо калі Беларусь будзе заставацца пад тым самым кантролем Расіі і ваенным кантролем, палітычным, фінансавым, ідэалагічным і гэтак далей, то Беларусь будзе крыніцай праблем. Крыніцай праблем і для Украіны, але таксама і для іншых еўрапейскіх краін.
калі ж казаць менавіта пра Украіну, то нават эканамічнае аднаўленне Украіны будзе, скажем так, асацыявацца з дадатковымі рызыкамі. Бо будзе разуменне у інвестараў тых самых, што калі мы інвестуем дзесяткі мільярдаў у аднаўленне украінскай эканомікі, інфраструктуры, і пры гэтым над намі навісаюць расійскія ракеты з тэрыторыі Беларусі, і гэтая перспектыва нікуды не дзенецца, то гарантаваць гэтыя рызыкі будзе значна даражэй, скажем так. Таму у маіх размовах, сустрэчах з заходнімі дыпламатамі, экспертамі, палітыкамі мой заклік такі: не забывайце абмяркоўваць, што рабіць з Беларусю, як Беларусь будзе забяспечваць вось гэтую стабільнасць менавіта ў нашым рэгіёне, для таго, каб Украіна была упэўненая ва ўстойлівым міры для сябе. І гэтую размову трэба распачынаць ужо сёння, не трэба і адкладваць і думаць, што калі будзе заключана мірнае пагадненне, то Беларусь нейкім чынам памяняецца да лепшага. Вы зараз якраз у Празе удзельнічаеце ў міжнароднай канферэнцыі Глобсек, гэта такая канферэнцыя па бяспецы. Як там беларусы спрымаюць? Хутчэй як такога гульца, які трапіў у тупік, якога трэба ратаваць, ахвяру, ці ўсё ж такі гэта нароўні, або прынамсі падобна да Расіі суагрэсары, якія вінаваты ў гэтай вайне? Выдатнае пытанне, выдатная перспектыва на сітуацыю ў нашай краіне. На жаль, на Глобсеку Беларусь не з'яўляецца прыярытэтным пытаннем. Там, канешне, абмяркоўваецца вайна супраць Украіны, якім чынам еўрапейскі звяз і Еўропа больш шырокая можа падтрымаць Украіну у гэтай вайне. Беларусь тут з'яўляецца вельмі такім непрыярытэтным, другасным пытаннем, на якое звяртаюць увагу хутчэй з пункту гледжання рэпрэсій, таго, што адбываецца ў самой краіне, якім чынам рэжым Лукашэнкі рэалізуе транснацыянальныя рэпрэсіі, дацягваецца да беларусаў па-за межамі краіны. З пункту гледжання рэгіянальнай бяспекі фактычна зноў жа Беларусь не заўважаецца. Я думаю, што гэта сур'ёзны недахоп самой гэтай дыскусіі, бо фактычна мы гаворым пра тое, што застаюцца вельмі сур'ёзныя прабелы у гэтай дыскусіі. Я не выключаю, што на экспертным узроўні, палітычна-дыпламатычным ўсё ж такі Беларусь заўважаюць. Хаця па свайму досведу я магу сказаць, што ў еўрапейскіх сталіцах не да канца як бы дацягваюць да гэтага ўзроўню разумення, што пра Беларусь трэба размаўляць і дзейнічаць ужо сёння. Не чакаць, што гэтая сітуацыя ў Беларусі можа вырашыцца нейкім сваім асаблівым чынам, што Лукашенка будзе вырашаць крызіс з пункту гледжання еўрапейскіх ці украінскіх інтарэсаў. І ў гэтым сэнсе тое, што робяць Злучаныя Штаты у дыялозе з Мінскам, паказвае: гэта магчыма дасягаць станоўчых вынікаў. Я ўпэўнены, што Злучаныя Штаты прыходзяць у Мінск, прыязджаюць у Мінск са станоўчай павесткай, са станоўчым парадкам дня, тыя пытанні, якія важныя для нас, як для грамадства, як для людзей, якія знаходзяцца ў турмах, так і для выжывання нашай дзяржавы як незалежнай адзінкі. То бок асноўная выснова тут, што станоўчыя перамены ў Беларусі магчымыя. А калі гэтым займацца сур'ёз, не чакаць, што гэта здарыцца само сабой, а камбінаваць гэтыя важныя інструменты. Ёсць інструменты ціску, ёсць інструменты палітычнага ціску, таксама ўздзеяння на рэжым Лукашэнкі, але без таго, каб прыйсці і абмеркаваць, што мы можам зрабіць дзеля таго, каб выправіць сітуацыю ў тых ці іншых пытаннях, не абыдзецца. Таму размова з Мінскам на сённяшні дзень павінна разглядацца не як сама мэта, а як інструмент уздзеяння на сітуацыю Беларусі праз такія практычныя, і насамрэч эфектыўныя дзеянні. Але в той же самы час практычна год вядзе сваю місію, магчыма, трошкі менш сам Коул, але Злучаныя Штаты па вызваленню палітвязняў яшчэ нават 1000 не выйшла. Выйшла 500. Это, конечно, вельмі шмат, але мы гаворым пра США, самую магутную краіну свету, і нібыта это адносіны добрыя. Вы з Колам паводле вашай паведамленню сустракаліся, размаўлялі, і наколькі зараз ёсць, напрыклад, магчымасць у бліжэйшым часе на вызваленне новых палітвязняў? Такая магчымасць ёсць. Я думаю, што это не проста магчымасць. Гэта тая праца, якая вядзецца амерыканскім і беларускім бокам на пастаяннай аснове. Тут, калі мы кажам пра вызваленне людзей, важна дзякаваць Злучаным Штатам, але таксама важна прызнаць, што Мінск пайшоў на гэтыя дзеянні. Яны вызваляюць людзей, якія знаходзяцца ва ўмовах, якія вельмі небяспечныя для жыцця і здароўя гэтых людзей. То бок гэта станоўчы крок, і гэта трэба адзначаць. Таксама сапраўды тыя санкцыі, якія былі да сёння знятыя Злучанымі Штатамі,
можна сказаць, што яны напоўніцу яшчэ не раскрылі свой патэнцыял менавіта з пункту гледжання Беларусі, ці то Белавія, ці Беларусь калій. Пакуль што гэта такія напаўмеры, напаўзахады, якія штосьці даюць. Ёсць фінансавыя санкцыі, мы дакладна не ведаем, як яны зняцце іх яно спрацавала. Магчыма, гэта некая палёгка для банкаўскай фінансавай сістэмы Беларусі, але гэта таксама паказвае, што амерыканцы падходзяць да гэтых перамоў вельмі адказна. То бок яны не проста кідаюць там зняцце санкцый там любой цаной. Мы будзем вырашаць нашу праблему, нашы задачы, і мы гатовыя паступіцца ўсім. Гэта не наіўныя людзі, яны бачаць сітуацыю дакладна, бачаць розныя дэталі, нюансы, яны спрабуюць таксама рэагаваць на то, якія недахопы маглі быць у сэнсе вызвалення людзей, напрыклад, тое, што абсалютная большасць з іх павінна была пакінуць Беларусь, гэта стварыла новыя праблемы. Хаця, на мой погляд, яно стварыла больш праблем для Мінска таксама. Вырашыла адныя праблемы, але стварыла новыя праблемы. І тым не менш мы бачым, што ёсць прагрэс у формуле вызвалення, што абсалютная большасць з мінулай групы вызваленых засталася ў Беларусі. Гэта станоўчы крок. І тое, што Злучаныя Штаты звяртаюць увагу цяпер ужо на пытанне рэпрэсій. Бо для іх, канешне, працяг рэпрэсій, ён забірае вось гэты салодкі смак перамогі, трыумфа у тым, што вызваляюцца людзі, але гэта гісторыя не закончана. Гэта якраз апошняе пытанне, которое хацеў задаць, таму што мы штодзённа паведамляем на нашым сайце, у сацыяльных сетках пра чарговыя затрыманні, пра арыштаваных, і гэта там не 5 месяцаў, гэта 5-6 гадоў. Вельмі шмат жанчын затрымліваюць, маладых жанчын. Што Злучаныя Штаты павінны прапанаваць або даць Лукашэнку, або што павінна адбыцца, каб гэтыя рэпрэсіі спыніліся? Я думаю, што гэта задача, мы глядзім на Злучаныя Штаты як на вырашальніка беларускіх праблем. І гэта паўтарае такую тыповую сітуацыю, калі Злучаныя Штаты павінны перасекчы акіян, прыехаць в Еўропу і вырашыць еўрапейскую праблему. Але беларускі крызіс і беларускія палітзняволеныя гэта ўсё ж такі еўрапейская праблема. І тут увага да еўрапейскага звязу. А што вы можаце зрабіць дзеля таго, каб вырашаць гэтую праблему? Ці здольныя вы далучыцца да гэтага працэсу? Таму што еўрапейскі звяз і ў асаблівасці нашай суседнія краіны кантралююць вельмі важныя для Мінска інтарэсы, якія могуць быць выкарыстаны як некія прапановы, як некія матывы для таго, каб вырашаць нашы ўнутрапалітычныя праблемы, гуманітарныя праблемы. Найперш, пакуль еўрапейскі звяз займае скептычную пазіцыю, яны не гатовыя да гэтага. Ёсць такая вядомая формула ад часткі дэмакратычнага руху, што вось Злучаныя Штаты павінны займацца вызваленнем людзей, а еўрапейскі звяз будзе займацца вызваленнем Беларусі. Вельмі абстрактная і вельмі супярэчлівая формула, якая фактычна заклікае да змены рэжыму ў Беларусі. І мы ведаем, што апрыёры еўрапейскі звяз да гэта не гатовы. Яны не будуць зрынаць рэжым Лукашэнкі. Не будуць. Яны не рабілі гэта раней, і цяпер яны тым больш не будуць гэта рабіць. Ну, то бок, фактычна, гэта недзеяздольная формула, якая супярэчыць самой сутнасці вырашэння праблем праз дыялог, праз перамовы у Беларусі. Я ўпэўнены, што абсалютная большасць сваякоў палітзняволеных і тых людзей, якія па-ранейшаму застаюцца ў турмах, віталі б тое, каб еўрапейскі звяз усё ж такі ўзяўся за справу практычна. Салідарнасць вельмі важна. І сёння якраз дзень салідарнасці з палітзняволенымі, міжнародны дзень салідарнасці з палітзняволенымі Беларусі. І ў гэтых умовах важна было б, каб еўрапейскі звяз не абавязкова паўтараў той самы досвед, які на сённяшні дзень ёсць у Злучаных Штатах, але яны ўжо паказалі дарогу. Яны паказалі, што гэта можа працаваць. Пазіцыя крытыка, пазіцыя такого, мы стаім на чыстых каштоўнасцях і мы не дазволім сабе запэцкацца ў гэтай справе, яна вельмі лёгкая маральна, але яна не дае выніка. А нам вельмі важны вынік. Мы не хочам, каб гэты статус-кво захоўваўся, бо ён працуе зноў жа не на карысць людзей, якія знаходзяцца ў турмах. Дзякуй, вялікі вам, Валерый, дзякуй, што завіталі на студыю. Дзякуй вам. Гэта быў Валер Кавалеўскі, кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. А мы працягваем нашае выданне. Злучаныя Штаты афіцыйна папрасілі Літву, Польшу і Украіну зняць санкцыі з беларускага калію, каб дазволіць транзіт гэтай прадукцыі праз іх тэрыторыю. Пра гэта сведчыць ліст амерыканскага спецпрадстаўніка ў Беларусі Джона Коула у адрас 3 сталіц, з якім азнаёмілася Радыё Свабода. У аднастаронкавым дакуменце, між іншага, гаворыцца, цяпер
Калі Злучаныя Штаты знялі амерыканскія санкцыі з Беларусь-Калію, амерыканскія кампаніі зацікаўленыя ў набыцці і транспартаванні беларускага калію. Для гэтага спатрэбіцца транзіт праз краіны еўразвязу, якія мяжуюць з Беларусю або праз Украіну, каб пазбегнуць транспартавання праз Расею. Чаму Злучаныя Штаты хочуць паспрыяць беларускаму калію? Пра гэта я спытаў Владзіміра Жыгара з арганізацыі «Белпол». Менавіта гэтая арганізацыя тлумачыць заходнім урадам, якія санкцыі найбольш могуць ударыць па рэжыме Александра Лукашэнкі. Прычым тут Амерыка да калію з Беларусі. В настоящее время режим Лукашенко пытается провернуть этот так называемый big deal. То есть это когда сделать такую огромную, большую сделку, в результате которой может освободиться часть белорусских политических заключенных. Но режиму Лукашенко те санкции, которые ранее отменялись, они по факту не принесли никакого результата. То есть снятие санкций с Белавии не дало возможности, именно с точки зрения снятия санкций Соединенными Штатами Америки, оно не принесло к тому такого результата огромного, положительного, что там белорусские самолеты полетели, например, в Европейский Союз. Снятие санкций с Беларусь-Калия также не играют огромной роли, то есть они не очень помогают в насыщении экономики деньгами, потому что нету транзита через страны Европейского Союза. И уже на протяжении нескольких месяцев Соединенные Штаты Америки достаточно активно давят на Литву. Но литовские санкции, они, в общем-то, интегрированы в санкции Европейского Союза, а санкции Европейского Союза продлены до 2027 года. Поэтому здесь, в принципе, Соединенные Штаты Америки приняли решение давить на Украину, заставлять Украину как-то лоббировать интересы снятия санкций с калия, якобы мотивируя это тем, что таким образом, это абсолютно это глупость, это так на самом деле не работает, но таким образом Беларусь будет оторвана от России. Также, в общем-то, вот это давление, повышенное давление, оно связывается с тем, что по разной информации Нежинский ГОК может отойти структурам, связанным с Соединенными Штатами Америки, либо калий начнет, непосредственно белорусский калий начнет экспортировать компании, связанные с Соединенными Штатами Америки. Но так как такая сделка не может быть оформлена, пока калий находится под санкциями, дабы максимально ускорить этот процесс получения этого калия, получения денег за этот калий, и ведется такая вот активная, надо сказать, не очень приятная работа США с европейскими партнерами и Украиной. Пры гэтым Александр Лукашенко сцвярджае, што ў Беларусі няма ўвогуле свабоднага калію на продаж. Нібыта ўсё, што краіна прадукуе, ужо забраніравана іншымі дзяржавамі, таму толькі прадавай. Ці так гэта? Адказвае Владзімір Жыгар. Лукашенко должен это говорить. Он должен показывать, что он не зависит от этих санкций, что эти санкции никак не бьют по этой системе, что санкции вообще даже полезны. То есть Лукашенко нужно показывать всеми силами, в том числе для своего электората, что санкции — это не проблема, и он не находится вот на таком крючке, который неприятен для него. То есть нет, он должен показывать, что все хорошо, все стабильно, и даже если вдруг что-то, у нас просто нету свободного продукта для продажи. Но это на самом деле ложь, потому что все, в том числе эксперты, экономисты, отмечают, что продажа, транспортировка калия через ПЖД транспорту, либо через российские порты, это значительно уменьшает прибыль непосредственно системы. Таксама я спытаўся Владзіміра Жыгара, ці ёсць некая цана за адмену санкцый супраць калію, якая будзе апраўданая для дэмакратычнага грамадства, нешта такое, што не будзе выклікаць пратэсту ў тых людзей, якія падтрымліваюць увядзенне такіх санкцый. Безусловно. Например, если бы были остановлены репрессии, действительно остановлены репрессии, не на словах, а на деле, и освобождены все политические заключенные, не только те, которые находятся в списке 1300 по Трампу, а действительно все политические заключенные, то тогда можно было рассматривать такой вариант. Но только если мы говорим про калий. Если мы говорим про все остальные санкции, то все остальные санкции могут сниматься только лишь в случае того, если в Беларуси начнутся
фундаментальные изменения, потому что, например, делать какие-то поблажки по калию, чтобы освободить некоторую часть людей, которые Лукашенко, в общем, достаточно быстро может заменить, но это, по сути, как говорит Олесь Беляцкий, это бесконечный процесс. Лукашенко будет одних освобождать, других будет садить, о других мы ничего знать не будем, но это такие же самые белорусы, это такие же самые политические заключенные, которых в том числе нужно освобождать. Но никто про них ничего не знает, их нету в списках, а вести переговоры с режимом Лукашенко, ну, даже для американцев, ну, это не очень приятно, и в любой момент этот диалог, так называемый, может сорваться. Поэтому, если говорить про возможность транспортировки калия, то это освобождение всех без исключения политических заключенных и прекращение репрессий в Беларуси. Беларускі калій, апрача нафтаапрацоўкі, дае самыя вялікія паступленні ў беларускі бюджэт. З аднаго боку, Лукашенко сцвярджае, што санкцыі захаду нават дапамаглі беларускай эканоміцы знайсці новыя рынкі, а з іншага просіць Амерыку паспрыяць зняццю ўсіх абмежаванняў. Дык як насамрэч санкцыі паўплывалі на беларускі калій? Владимир Жигар. Насчет вообще этой отрасли я не могу сказать. Это нужно, наверное, больше обращаться к представителям рабочего руха. Они больше владеют информацией. Но если говорить в общих чертах, то смотрите, только, например, если брать хотя бы по БелАЗам, сравнивать с БелАЗом, то транспортировка одного БелАЗа в любую точку мира увеличилась за последние годы в 3 раза. Примерно та же самая ситуация, насколько мы понимаем, есть и с калием. То есть, когда ты не можешь поставлять калийные удобрения туда, куда ты хочешь. Тебе приходится продавать его тем, кто согласен его покупать, и поэтому цена может быть значительно ниже той, которая хочется непосредственно предприятию. И при этом всем цена за транспортировку тоже достаточно серьезно возрастает. Очень часто не проходят платежи, приходится придумывать различного рода схемы по как транспортировке, так и получению денежных средств. И это все в конечном итоге отражается на прибыли, которую получает Беларусь-Калий, либо вообще вся эта отрасль. И здесь транспортировка через Клайпеду, при этом, что сняты санкции Соединенных Штатов Америки, конечно, открывает для системы возможность продавать свой калий туда, куда они хотят, по той цене, которую они хотят. На это намного больше зарабатывать. И я более чем уверен, что ситуация позволяет добывать больше, ситуация позволяет где-то перенаправить какие-то потоки и даже по тем уже заключенным контрактам, которые уже есть, зарабатывать больше в конечном итоге только лишь за счет уменьшения цены на транспортировку. Напрыканцы я спытаў Владимира, а што б ён, яго арганізацыя параілі б амерыканскаму боку, калі б той звярнуўся па меркаванні наконт калію да Белполу? Ну, я не думаю, что сейчас можно что-то американцам посоветовать, и они к этому прислушаются. Эта ситуация очень ярко отражена в санкциях против банка войны, то есть снятие санкций с Белинвестбанка. Американская сторона была прекрасно уведомлена о том, что этот банк, это фактически через него идет финансирование всего, что связано с выполнением государственного оборонного заказа России. Этот банк попал под санкции 24 февраля 2022 года за соучастие Беларуси в войне против Украины, но все равно эти санкции были сняты. И хотя там выдано General License на осуществление определенной деятельности, там любому человеку, который маломальски понимает в санкциях, как это работает, становится очевидно, что этот General License можно обойти благодаря даже одной какой-нибудь компании прокладки. Поэтому здесь, если бы все-таки они прислушались, то наш совет, то есть не исключительно мой, а совет был бы от лица организации Белпол, был бы простой. Если Лукашенко освобождает всех политических заключенных, он дает стопроцентные гарантии, что репрессии прекращаются. Мы видим это действительно воочию, что репрессии прекращаются, все репрессивные законодательства, которые сейчас введено, либо те законы, те нормы, которые начинают применять абсолютно хаотично, то есть все это будет прекращено, все это будет отменено, тогда можно рассматривать вопрос со снятием санкций именно на транспортировку. Но здесь ситуация такая, что здесь нужно не с американцами говорить, а с европейцами. Европейцы прекрасно видят, какая угроза исходит от режима Лукашенко
Мы видим, как дроны летят с территории Беларуси в сторону стран НАТО. Все прекрасно знают, как милитаризируется Беларусь, и облегчать жизнь Лукашенко, которая де-факто уже сегодня угрожает гражданам Европейского Союза, никто не будет. Гэта был Владимир Жыгар з Белполу. Дадам, што ў снежні 25 году ЗША змякчылі санкцыі супраць 3 беларускіх калійных кампаній пасля вызвалення Менскам 250 палітвязняў у межах дамоўленасцяў з ЗША. Еўрапейскія санкцыі дзейнічаюць да лютага 27 году і могуць быць падоўжаныя. Працягваецца нашае выданне. Калі ласка, пастаўце падабайку гэтай трансляцыі, напішыце каментар, дапамажыце нам, каб гэтае відэа пабачыла як мага больш беларусаў. Да чарговай тэмы. Кааліцыя Паўла Латушкі і руху «За свабоду» перамагла на выбарах у Каардынацыйную раду. Як вынікае з інфармацыі на платформе для галасавання, з 9 удзельнікаў выбараў кааліцыя атрымала 42% галасоў. На выбарах прагаласавалі 2113 грамадзян Беларусі. У Каардынацыйную раду онлайн-галасаваннем абралі 80 чалавек. КР мае выконваць функцыі альтэрнатыўнага беларускага парламенту, створаны ў 2020 годзе орган. Павінен быў дапамагчы Лукашэнку перадаць уладу апазіцыі. Цяпер у ім не засталося ніводнага чалавека, які жыве ў Беларусі. Пракаментаваць вынікі выбараў я папрасіў Юрыя Губарэвіча, лідара руху «За свабоду», які разам з камандай Паўла Латушкі лічыцца пераможцам гэтага галасавання. Самый галоўны пазітыўны вынік, што выбары все ж таки адбыліся, нягледзячы на все супрадзеяння, на спробы уладаў і дыскрэдытаваць этот працэс, і запалохаць удзельнікаў, і стварыць нейкія фэйкавыя навіны пра затрыманні. Ну, таксама шалёныя тэхнічныя атакі на сайт, якія каштавалі больш за 100 000 евро. Гэта все сведчыла пра то, што для рэжыма Лукашенка якраз таки выборы у Координаційную раду маюць велізарнае значэнне, таму было супрадзеянне. Выборы адбыліся, это факт. Рада абраная, яна укамплектаваная 80 дэлегатамі, 8 фракцый, ёсць плюралізм думак, ёсць розныя меркаванні і падыходы, гэта ўжо добра. Ну і асобна я бы падкрэсліў вынік для менавіта нашага выбарчага спіса, это Павел Латушка і рух «За свабоду». Мы атрымалі на 6 месцаў болей у Координаційнай радзе ў параўнанні з папярэднімі выбарамі. Гэта сведчыць пра тое, што выбарцы ацэнілі нашу дзейнасць за гэтыя 2 гады. Яны падтрымалі праграму, яны падтрымалі то, што мы дэкляруем у сваіх мэтах і задачах, і гэта надае нам сілы працягваць змаганне за перамену Беларусі. Дальнік Радыё Свабода Валер Карбалевіч назваў вынік выбараў у Координаційную раду правалам. Паводле яго, гэта сімптом агульнага крызісу беларускай апазіцыі. Я папрасіў спадара Губарэвіча пракаментаваць гэтую выснову Валера Карбалевіча. Ну, калі мы гаворым пра паразу, то трэба тады разумець рамкі. Эта параза была в змаганні з кім і параза ад каго. Мы можем просто декларовать той факт, что отбылось снижение громадско-политичной активности, причем во всех сферах. Тут я могу сказать про масс-медиа. Я переконаны, что вы и сами это ведаете, колькость подписчиков на каналах, якія признаны экстремистскими за апошнія гады, она зменшилася и зменшилася в разы. Так само можно казать про правоабарончую сферу, калі еще 2 гады тому, 3 гады тому на марафоне солидарности с правоабаронцами было больш за 10 000 індывідуальных ахвяраванняў. Зараз гэтыя лічбы змяншаюцца в разы. Выхад на масавыя акцыі пратэста. І зноў-такі тут ідзе зніжэнне. Таму гэта аб'ектыўная рэальнасць, у якой мы існуем. І няма нейкага альтэрнатыўнага праекта, акрамя праекта рэжыма. Таму ідзе змаганне з рэжымам. І я бы не казаў, што мы пацярпелі тут паразу. А калі мы побачим, что есть альтернативный проект внутри демократичных сил, які здольны мобилизовать значно большую колькость удзельников, то натурально будем параўноўваць. Ну, я покуль такого не бачу. Валер Карбалевіч таксама перакананы, што апазіцыя ў замежжы ў прынцыпе не можа быць суб'ектам перамен. Ва ўмовах адсутнасці рэальных перспектываў дэмакратызацыю Беларусі галоўнай задачай сілы выгнання ёсць палітычнае выжыванне. Гэта цытата Валеры Карбалевіча. Што на гэта адказаў Юрый Губарэвіч?
Координацыйная рада ёсць адзіным прадстаўнічым органам беларускага грамадства, акрамя тых органаў, якія панаствараў Александр Лукашенко. І калі паўстане пытанне, хто надалей бярэ адказнасць за лёс Беларусі, то адказ будзе тут відавочны, бо не Лукашенко, ні яго палата прадстаўнікоў, ні нейкі там Савет Рэспублікі не павінны быць такімі органамі. І я перакананы, што і нават зараз у такіх складаных умовах Координацыйная рада можа годна прадстаўляць інтарэсы беларускага грамадства у цэлым шэрагу міжнародных інстытуцый. Это і парламенцкая асамблея Рады Европы, Кангрэс рэгіянальных мясцовых уладаў, Евронест, АБСЕ і гэтак далей. Голас беларусаў павінны быць пачуты, і гэты голас павінны агучваць не Лукашенко і не яго прапагандысты. Гэта быў Юрый Губарэвіч, лідар руху «За свабоду», які ў кааліцыі з камандай Павла Латушкі перамог на выбарах у Координацыйную раду. Яшчэ адзін важны аспект, што на гэтых выбарах дэмсілы ўпершыню зведалі магутную кібератаку. Як расказаў нам Павел Лібер, які адказваў за тэхнічнае пытанне галасавання, менавіта з прычыны гэтай магутнай DOS-атакі быў сарваны старт выбараў. Іх мусілі пераносіць на некалькі гадзінаў, і працягвацца таксама яны мусілі пару гадзінаў даўжэй. Гэта была камбінаваная атака, задача якой было перагрузіць сістэмы, якімі карысталася каманда Лібера. Яны пачаліся яшчэ ў красавіку, калі з'явіўся сайт для галасавання, расказвае Павел Лібер. К большому сожалению, это были достаточно умные атаки трафиком, который определялся как настоящие люди, настоящие устройства. Этот трафик пропускали клауд-щиты, и в этом как бы нету чего-то страшного, кроме того, что всей команде приходилось постоянно дежурить днем и ночью для того, чтобы в моменты там высоких атак как бы удерживать инфраструктуру, на лету адаптировать правила под атакующих и прочее, прочее. Поэтому, к сожалению, автоматика в этот раз практически не сработала. И, собственно, команде пришлось всю неделю очень активно днем и ночью работать. Трафік ішоў з 200 краін свету, у тым ліку з Амерыкі і Еўропы. Як вызначаўся, як трафік, напрыклад, з Амазона ці Apple. Лібер называе гэту атаку разумнай. Блякаваць такое было вельмі складана. В сумме на нас вот за время как бы выборов пришло 24 миллиарда запросов, примерно на 68 терабайт. Это мы не считаем наш там Google Storage, в котором изначально был сайт, и в который там вообще пришло трафика на несколько сотен терабайт, из-за чего мы вынуждены были, собственно, его отключить. Колькі гэта ўсё магло каштаваць? Гэта залежыць ад таго, ці карысталіся спецслужбы сваімі тэхналогіямі, ці карысталіся іншымі, за якія мусілі плаціць. Этот трафик стоит денег, поэтому если вот прям сценарий, когда у них ничего нет, то это было очень дорого. Я думаю, что это было больше, чем там 200 тысяч. Если мы думаем, что у них все-таки мобильные фермы есть, а я склонен думать, что у них есть доступ к таким мобильным фермам, не обязательно в Беларуси, я думаю, что тут могла помочь Россия или Китай, тогда они будут платить только за трафик, это все равно придется сделать, и тогда это будет диапазон где-то там от 50 до 100 тысяч долларов, наверное. Ну, то есть то, что у них есть, ну, и как бы и дешевле это уже вряд ли будет, потому что все равно все эти residential прокси стоят денег, соответственно, как бы я думаю, что это была все-таки вот что-то ближе там к 100 тысяч, если посчитать все это в сумме. Ну, вот у меня такое мнение. Опять же, это очень сильно зависит от того, где это все покупается, потому что есть совсем черный рынок, где там терабайт трафика как бы стоит там в 2 раза дешевле, чем просто там пойти в компанию и купить. Ну, то есть тут, опять же, слишком много неизвестных, поэтому варьироваться может в пределах вот плюс-минус немножко от 100 тысяч, я пока что ближе к этой сумме. Паводле Лібера, з-за тэхнічных праблемаў не змаглі прагаласаваць на гэтых выбарах 73 асобы. Нават калі б не было гэтых атакаў, то колькасць прагаласаваўшых, паводле Павла Лібера, магла б склаць прыблізна 3000 чалавек. Сам пан гаспадар дома, шчодрый вечар, добрый вечар, сам пан гаспадар дома. У Менску затрымалі спевака Алексея Хлястова. Пра гэта ў сацсетках паведаміла ягоная жонка Алена. Зараз артыст знаходзіцца ў изолятары на Крэсціна. Даволі працяглы час спевак быў лаяльным рэжыму Лукашэнкі, выступаў на правладных мерапрыемствах. Аднак пасля падзеяў 2020 году Хлястов трапіў у рэжымныя чорныя спісы і страціў магчымасць выступаць на вялікіх сцэнах.
Спевак пайшоў працаваць у таксі і пачаў дзяліцца ў соцсетках сваімі працоўнымі буднямі. Калі пра гэта стала шырока вядома, то атрымаў ад беларусаў хвалю падтрымання і новую настальгічную папулярнасць. Паводле адной з версіяў, прычыны рэпрэсіяў супраць Алексея Хлястова магло стаць ягонае нядаўняе інтэрв'ю аднаму з YouTube-каналаў, дзе спевак шчыра расказаў пра фактычную забарону на прафесію. Давайте паглядзім, як это все было. Затрымалі вядомага спевака Алексея Хлястова. Что стало причиной? Если я записываю это видео, значит, я нахожусь не дома и не на работе. У відэа, якое Хлястов запісаў на выпадак затрымання, паведамляецца, што да таго мужчыну дапытвалі ўжо некалькі разоў, у тым ліку Губазік. Раней Алексей Хлястов трапіў у спіс забароненых артыстаў. С конца 2021 года у меня перестало быть возможным выступать, концертировать. И меня как артиста, как преподавателя ни в коем случае нельзя нанимать. Произошла культура отмены на определенном уровне. Тады Алексей Хлястов быў вымушаны шукаць іншую працу і уладкаваўся таксістам. Медыяменеджер Кірыла Волошин мяркуе, што менавіта інтэрв'ю пра забарону выступаў і новую прафесію стала найбольш імавернай прычынай затрымання Хлястова, хаця ў ім спявак ніяк не крытыкаваў улады. Ничего противозаконного не совершал. Прошу распространить это видео, чтобы обратили внимание действительно те органы, которые могут защитить меня как гражданина Республики Беларусь. Са спасылкай на сілавікоў СМІ паведамляюць, што нібыта прычынай затрымання фармальнай сталі штрафы ДАІ і што пасля адбыцця пакарання на акрэсена Хлястоў выйдзе на волю. Так абяцаюць сілавікі. Давайте паглядзім, якая атмасфера пануе у таксі спевака. Смотрите, кто нас ведет. Это сам Хлестов! Всем привет! Алексей! Да, привет, друзья! Короче, вам сегодня выпала лотерея. Да. Любимую песню можно спеть вашу? Да, конечно. Если все мои мечты, и в каждом слове, и в каждом дыхании, я прыгну по морю пустоты. Алексей, да ну как? Обняться. Спасибо огромное. Вот это круто. Видите, какой я небольшого роста, но какие большие люди рядом с тобой. Какие большие эмоции. Рост хоть и больше, но ты настолько большой человек, что нам нужно на тебя смотреть вот так. Пойду поплачу. Все, пойду поплачу. Деньги. Деньги надо тебе? А, ты нам должен за песню, брат. Паводле, дарэчы, сяброў Алексея Хлястова, менавіта вось такія кадры раздражняюць улады, паколькі не паказваюць, як людзі падтрымліваюць апальнага артыста. І на гэтым мы завяршаем нашае выданне. Такім быў гэты тыдзень. У празе для вас працаваў Дзімітрый Гурневіч. Бывайце і заставайцеся са свабодай.